Транспортная артерия знаходится паміж областным центром и пунктом пропуску Пясчатка, пропускная магчымасць якога пасля рэканструкцыі значна павялічылася. Таму неабходнасць у рэканструкцыі дарогі адчувалася вялікая. Усе работы разбиты на 3 чаргі, одна з іх зараз завершена. С километра 28 по 31,8 это 3 километра 800 метров, это участок существующей дороги, который был реконструирован. То есть было отфрезеровано, значит, покрытие, уже которое несущую способность свою потеряло. Было, значит, проведено уширение земляного полотна, то есть земляное полотно было уширено до 12 метров, то есть досыпалось, укатывалось. Было устроено новое асфальтобетонное покрытие на этом участке дороги. Была, значит, сделана разметка из термопластика. Створаны 6 з'ездаў, усталяваны прыпынкі. У рэалізацыі гэтага этапу і будаўніцтва новай артэрыі, дарогі, якая дазволіла аўтамабілістам не праязджаць праз высокае, а трапляць на трасу Р-16 адразу. А вось гэта новы накірунак. 9,5 кіламетраў дарогі выканана ў цэментабетоне. Тэхналогія добра вядомая і правераная часам. Асноўны плюс яе даўгавечнасць у эксплуатацыі, свая спецыфіка і ў разметкі. Яна выканана пры ўдзеле халоднага пластыку. Дарэчы, для таго, каб пачаць будаўніцтва дарогі, рабочым давялося расчышчаць лес. У якасць падмурку друз. Таксама па ўсім працягу пясчана-жвіровая падушка. Створаны 4 кальцавыя пераскрыжаванні. Іх добраўпарадкавалі і абсталявалі спецыялізаванымі ліхтарамі, светладыёднымі указальнікамі. У якасці генпадрядчыка работ выступіў дарожна-будаўнічы трэст нумар 4 горада Брэста. Мы здесь использовали передвижной асфальтобетонный завод передвижной и использовали бетоноукладчик. Ложили 2 полосами по 4 метра. Вот, дорогу, как я сказал, за 4 месяца мы справились. Значит, мы уже перешли на бетонные технологии. Мы делали первую дорогу в Пинском районе, там Пиньковичи, небольшую дорогу. Делали обход Мотыкал. Цікаўнасць гэтага адрэзку дарогі яшчэ ў тым, што па яе маршруце працякае рака Пульма, ёсць меліяратыўныя каналы і чыгунка. Пытанне з воднай перашкодай вырашылі дзякуючы ўжыванню металічных труб. Зараз Пульва цячэ праз іх. Што тычыцца чыгункі, то будаўнікі ўзвялі новы пуцеправод. Яго даўжыня амаль 50 метраў і шырыня звыш 10. Усё для зручнасці вадзіцелей. Вопыт рэалізацыі такого праекту ўжо абмеркавалі з рэспубліканскімі калегамі і прадстаўнікамі трохгранічнага праекта. У нас уже проведен семинар, значит, обмен опытом дорожной отрасли. Во время конференции зачитывались доклады о новых технологиях в строительстве, о применяемых материалах в строительстве, о новых методах ухода за покрытием дорожным, потому что это тоже немаловажно, что дает возможность более долговечно его эксплуатировать без ремонта. Зараз гэты участак дарогі рыхтуецца да афіцыйнага адкрыцця, а дарожныя службы працягваюць работы, прыступаць да рэалізацыі наступнай чаргі. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».